Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі за яе межамі і працягнем мы гэтае абмеркаванне. Нарэшце трошечку адыдзем ад палітычнага, можа быць, контента, хаця палітыка ўсё адно закранем, хоць у нас у гасцях зараз не палітыкі, не палітычны эксперт, а паэт, музыка Алесь Плотка. Прывітанне, Алесь. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, шановныя гледачы. Я, па-першае, хочу павіншаваць. Пэўны час таму, колькі ўжо год прайшло, ты быў у нас у студыі, дзе прэзентаваў, ці хваліўся тым, што ў цябе выйшла выдатная кніга, ці, як лепш сказаць, артбук, прысвечаны вось Беларусі і Украіне. І сёння ты прыйшоў з той жа самай кніжкай, але трошку іншая, як кажуць. У чым адрозненне? Пакажы і патлумач. Сапраўды выйшла ў 23-м годзе арыгінальная кніга па-беларуску, артбук з фотаздымкамі пра Беларусь і Украіну, а зараз выйшаў яе пераклад на украінскую мову, чаго ў беларускай літаратуры даволі даўно не адбывалася, таму дзякуй за віншаванне, Зміцер. Давай, можа быць, пару слоў нагадаем тым, хто не бачыў той наш гадавой, нават ужо большым гадавой даўніны эфір. Што за кніга, што за артбук, у чым яго сэнс, чым ён адметны? Арыгінал называецца Bloodlands 2022 Беларусь-Украін, Беларусь-Украіна. Ён рэферуе трошкі да фразы Bloodlands, якую выгадаў вядомы гісторык Тимати Снайдер, і такі як бы фокус на тое, што адбывалася і ў Беларусі ў 20-м, і ва Ўкраіне ў 22-м годзе. Я маю на ўвазе поўнамаштабнае атаку, агрэсію да Расійскай Федэрацыі. І гэта спроба паглядзець на ўсё гэта як на часткі аднаго цэлага, і тое непросты дыялог паміж Беларусі і Украінай, які все-таки ёсць, хоць он не заўжды, канешне, станоўчы. І вось нарэшце, яна пераклалася на украінскую мову, што даволі лагічна. Вось ва ўкраінскай версіі яна атрымала назву СОЖ, гэта прапанаваў перакладчык Вячаслав Левіцкі, я думаю, беларусам даволі вядомы чалавек, амаль як Евген Магда, які тут прапісаўся у вас. І СОЖ працякае тым, хто геаграфію Беларусі на 3 здаваў. Нагадаю, што СОЖ рэчка з'яўляецца натуральнай мяжой паміж нашымі краінамі, і такую сімвалічную назву Слава прапанаваў, я пагадзіўся. Лакалізацыя назваў — гэта хорошая такая штука, так рабілася, напрыклад, з перакладам кнігі Светланы Курс на польскую мову, так не была напрамую перакладзеная назва. Вось. І ўласна, там ёсць вершы, ёсць фотаздымкі з кожнай з краінаў. Беларуская частка, Алесь Пілецкі, не той, які працаваў на Еўрарадыё, а той, які фотограф. Вось. І той Пілецкі таксама добра фота робіць. Тым вось, ты заблытваем яшчэ больш, але не, гэта, который з Віцебскай, там все фотаздымкі, ён віцеблянін, і беларуская частка, яна вся пра Віцебск, так выйшла, але гэта даволі правільна у тым сэнсе, што 20-й год гэта не толькі пра Менск, гэта тое, з чым увесь час беларуская прапаганда працуе, яна спрабуе замыліць гэта ўсё, як звычайны ж дыскурс які, што як это купка адмарозкаў, сталічных інтэлектуалаў, пазнякоўцаў з Варвашэні, там выйшла і нешта зрабіла, і гэта важна памятаць. А Станіслав Крупаш, чэшскі вайсковы фотакарэспандэнт, ён пастаянна на Донбасе фактычна жыве все гэтыя гады з 22-го года. Лёгкія там ёсць змены, літаральна пару важных, раскажу пра іх, можа быць, пазней у гэтай кніжцы, але яны сімвалічныя і дарэчныя. Ўсё ж таки гэта твае вершы, якія аздобленыя фотамі выдатных фотографаў беларускага і чэшскага. Калі казаць пра 22 год, я чытаў такое, што гэта вершы, дзе аўтар знайшоў смеласць выказацца пра беларускі, скажем так, віну беларусаў у тым, што адбывалася, ці прызнаць гэта, ці яшчэ што-небудзь. Калі ўзяць вось гэтую кнігу, калі ўзяць, скажем, вершы прысвечаныя падзеям 22-го года, уварванню ва Ўкраіне, твой погляд на гэтыя падзеі, які б верш ты вызначыў як самы такі, можа быць, адметны, які б зараз узяў ды прачытаў?
Ну, час змяняе ўсё, і наша лінза змяняецца. Не ведаю, напэўна, гэта верш Пушкін ідзе па бучы, можа быць. Зноў, там няма такой прамой глыбокай рэфлексіі пра віну, ці там розныя бываюць ступені віны, як у Ясперса гэта прапісана да немцаў, але там ёсць мая рэфлексія як беларуса пра некаторую ўнутраную адказнасць, прынамсі на ўзроўні немаўчання і рэфлексіі гэтага. Я лічу, што ў мастацтва мае сабе задаваць складаныя пытанні, шукаць на іх адказы, это можа не атрымлівацца. Не так багата у нас хто рэфлексаваў на гэтую тэму. Таксама адным з першых, хто ў адным з апавяданняў выказаўся там творча, але тым не менш пра палёт ракетаў з тэрыторыі Беларусі на тэрыторыю Украіны быў, напрыклад, Альгерд Бахарэвіч, якога кніжка таксама вось выйшла ў перакладзе, праўда, іншы. Ну, у тым, чым літаратары займаюцца, гэта важна. Гэта быў вельмі важны, складнік таго, што мы не пазбягаем не тое, што адказнасць, але рэальнасць. Яна вельмі цяжкая, яна абсалютна немагчымая, і я вельмі мала пішу, шчыра скажу, я больш там сам перакладаю нешта, бо ў мяне словаў вельмі мала для таго, каб гэта ўсё пісаць. Ну, мне цяжка, я не знаю, не такі таленавіты ці не знаходжу. Паэт, якому не хапае словаў. Ну так, а што заўсёды маеш нешта гаварыць, гэта ж не ранкавыя эфіры, і мне не проста думаць сур'ёзна пра тое, што паміж нашымі народамі, і словаў трапных для гэтага вельмі цяжка знаходзіць, праўда. Прачытай гэты верш Пушкін ідзе па бучы. Ну ладно. Ага. У мяне ў руках толькі украінская версія. Ну ты можаш па-украінску прачытаць. Ну я магу, канешне, па-украінску. Добра, зараз. Давайте, да. Окей. Пушкін походжує бучею. Пушкін походжує бучею, підпалює від головешок на мародерений Честерфілд Лайтс, ціпком відкидає з-під ніг роздовбані іграшки. На бакенбардах осідає попіл, як осідають нирки після удару. Кумедна гра слів. Чи впораються з перекладом мої прихильнички-французики? Навкруги дошенту знайомий пейзаж і любі серцю персонажі. Ось горяни роблять портрети на повний зріст. Зараз це швидше, не треба платити художнику. Тільки дібрати музяру для ролика. У кінці вулиці хтось тягне за край матрац. Бродський. Стопудово. Господи, хто ж так тягне? Краще б ти справді не виходив зі штабу. Ось ідуть танки із Білорусі. На траках трояндові пелюстки цветаєвців та ахматовців. Налиплі на глину та гній. На жовтий пісочок так би не налипало. Десь позадалечу чути дрон, чужий. Підлітай ближче, соколику, подивися на мене. Знімай мене, дроне з бабці Європи. Я вдумливо позиратиму на віднокруг, слухатиму хори зґвалтованих. А ви будете розшифровувати мій погляд і мої думки, раціоналізувати зло і розбирати душу маніяка. А я вам тицну тупо сотку, мов Катюші Масловій. Не згубіть, хороші ж гроші. Да, чапляем. Слухай, а ўсё ж таки, калі казаць пра пераклад, два моманты мяне цікавяць. Давай першы, творчы. Чым адрозніваецца, чым адметны гэты пераклад тваёй кнігі, твайго артбука? Любы пераклад гэта па-свойму мастацтва, як не згубіць асобу аўтара і стыль аўтара, але перадаць трошку іншай аўдыторыі. І Слава Лявіцкі, які вельмі заангажаваны ў беларускую культуру чалавек, так, вядомы і перакладамі, і тым, што ён апеляваў, і адбылося там вуліцу Караткевіча ў Кіеве зрабіць, вялікі аматар Караткевіча, уласна. Я бы параўнаў ягоны пераклад з тым, як па гуку калісьці адбыўся альбом НРМ «Тры чарапахі». Гэта быў такі пераход на больш цікавы роўны саунд, і некаторыя, можа быць, болей такія хуліганскія славечкі, маю лексіку, такую, якая яна ёсць мяне гомельскага нефармала, як мы зараз так кажам, што Слава кіеўскі інтэлігент, а я гомельскі нефармал. І ён зрабіў, не ведаю, тюнінг
Але вельмі важна, што адзінства стыля ў любым жанры, ў літаратуры, ў рэпартажы, усю гэтую літаратуру, то бок можа быць, нават украінскаму чытачу мяне прэзентаваў як троху больш інтэлігентнага і лаканічнага чалавека, чым кім я ёсць. Мне, я бы так апісаў. Гэта вельмі, насамрэч, таленавіта і не проста ўтрымаць менавіта адзінства стыля ва ўсім. Вельмі цікава ён гэта зрабіў. Па-другое, пра вершы. Там ёсць некалькі вершаў, і гэта выключэнне. Проста ў кніжцы арыгінале было некалькі перакладаў украінскіх маіх калегаў. Калі выйшла версія па-украінску, было б дзіўна, што з імі рабіць, паўстала пытанне, не даваць жа іх проста в арыгінале. І там ёсць 4 вершы Канстанціна Рыўцкага, чалавека, які, я думаю, даволі вядомы у дэмакратычнай бульбашцы беларусаў як праваабаронца шматгадовы, які служыць цяпер в ССО ва Ўкраіне, і ён там пачаў пісаць. Не пачаў, ён калісьці дужа даўно пісаў на расійскай мове, і да яго вярнулася вершапісанне, і вельмі ён там непросты. Ён-то і па жыцці бачна, што гэта чалавек такі, як карэнне дуба, і ён пачаў пісаць, і было дужа цікава. Мне там, мой пераклад іх на беларускую мову, такі пазл. І я сцешаны, што гэта яго вершы прысутныя таксама. Вось такі атрымаўся пераклад, то бок Левіцкі зрабіў такую версію плоткі, можа быць, больш лаканічную, чым я ёсць часам у словах. І там дададзеныя гэты вершы Рыўцкага, але ў перакладзе на беларускую мову. Таму я думаю, што украінскаму чытачу будзе цікава і трохі паглядзець на некалькі твораў па-беларуску, бо гэта весь час пра такі лёгкі абмен. І з гэтымі кнігамі, з гэтымі перакладамі весь час цікавая рэч адбываецца. Іх людзі карыстаюцца багата як падарункамі. Калі я пачынаў толькі сам як перакладчык і перакладаў Семісюка з украінскай на беларуску, дужа багата тады прыходзіла украінцаў, якія бралі кніжку як падарунак сваім сябрам беларусам. Вось, і мы тады з Ганчаруком, які таксама служыць, мы калісьці былі на эфіры у Менску, калі памятаеш, і тады было нармальна тады ботаў, што не трэба нейкія меры, калі памятаеш, тэма была пра квоты. Вось з гэтым чалавекам. І мы ў Львове тады стала і відавочна, прыходзяць украінцы, кажуць, гэта мы набываем сваім сябрам беларусам, вось хочам, каб для іх гэта было такім, рэпрэзентавала нашу культуру. То я спадзяюся, што і гэтая кніга мае патэнцыял і для украінскай аўдыторыі, і, напрыклад, можа працаваць для беларусаў, якія хочуць нешта сваім украінскім сябрам падарыць. Падарунак ад беларускіх сяброў, беларусаў сваім украінскім сябрам, каб рэпрэзентаваць на блізкай, на зразумелай, на іх мове творчасць але беларускага паэта, такой паказаць беларускі погляд. Але, Алесь, вот мы адзначылі тое, што перакладаў на украінскую мову беларускіх пісьменнікаў не было, як мінімум з 22-го года, а можа і раней. З 21-го. З 21-го года не было. Вось зараз 26-й год, у лютым 26-го года выйшаў пераклад гэтай тваёй кнігі, і ці ў гэты час, ці трошачку пазней там выйшаў пераклад романа Альгерда Бахарэвіча «Дзеці Алендаркі». То бок два аўтара, два романа, пераклады. Слухай, вайна ідзе там. Ім со сваімі праблемамі справіцца, ім сваіх падтрымаць, сваё данесці, чым наколькі важна, ці патрэбна ўвогуле, на твой погляд, займацца перакладамі, хай сабе і таленавітых аўтараў, але з іншай краіны суагрэсара да таго ж. Я бы дадаў, што выходзіла яшчэ таксама тут недавно в раёне Новага года, канцы 25-го быў яшчэ пераклад кнігі Строцава з рускай мовы, але на украінскую. Што чым больш, тым больш палемічна, і пытальна. Я думаю, што патрэбна, і гэта акурат ключ. Для мяне гэта, як я асабіста гляджу, што гэта масток кудысьці на будучыню. Я не чакаю, што заўтра ў нас распачнецца великое там сяброўства, некая нармалізацыя, ёсць траўмы, і я весь час гэта для сябе так разумею, і кажу, нам вельмі цяжка кожнаму ў сваёй палаце, бо трагедыя ў Беларусі, але і катастрофа ва ўкраіне. Я вельмі удзячны перакладчыкам. Зноў ж, кніжка, можам
про калегаў расказаць. Кніга Бахарэвіча вакол трасянкі, яна будзе зразумела як праблема украінцам, і я ўпэўнены, што акурат гэтая творчая пара Лесіка Панасюка, Дарыны Гладун, яны таксама не першы раз яны перакладалі раней Вальжыну Мор, цэлая кніжка выходзіла у лютай справе. Ну, плюс праблему, што такое трасянка, складана ў нейкі іншы кантэкст, акрамя, ну, можа быць, не знаю, чэшска-славацкага, так, і украінцы гэта разумеюць са сваім суржыкам. Іншыя чытачы, для іх патлумачыць і знайсці ключ. Я быў ва ўкраіне на эфіры, і я тады не ведаў, што перакладаецца гэтая кніжка, і я так вот метафізічна адбылося, Бахарэвіча я акурат упамінаў з той нагоды, што быў пераклад украінскі і, англійскі. Джон Дак Дынглі рабіў яго, і яны ўжылі там шатландскую мову, і я дасылаў яго як падарунак сваім знаёмым англічанам. Яны кажуць: слухай, дзякуй вялікі, але мы не валодаем шатландскай. Ну, яны не маглі счытаць усе гэтыя закладзеныя рэчы. То ў выпадку з украінцамі і суржыкам гэта зразумелы кантэкстны пераклад. Канешне, іх не будзе шмат, і, канешне, гэта не будзе в Украіне. Я не думаю, што, як сказаць, пазнавальнасць і прыязнасць да беларусаў узновіцца за нейкае пакаленне. І ў мяне няма чакання, што все там будзе як раней, але я не магу не пісаць тое, пра што мне хочацца выказацца, хоць словаў гэтых сапраўды небагата. І гэта спрацуе недзе ў будучыню, як тое, што нават у такі складаны час, такі кантраверсійны, мы захоўвалі паміж сабой, не ведаю, у гэтай салідарнасці, ўзаемапаразуменні такі трымалі перыметр разумення таго, што суседу вельмі цяжка. І, ну, глядзі, 26-й год, за гэтым всім так цягнуцца палітыкі. Вось, я спадзяюся, што гэта размарозка палітычных стасункаў з Украінай гэта надоўга, бо, ведаеш, яна так спалахнула неяк знянацку в украінскім палітыкуме, стала дуже цікавая Беларусь, а як бы я чалавек ангажаваны в Украіну са сваімі украінскімі сябрамі, калі украінцы за нешта бяруцца, так вау, вот давайте все, мне адразу трошку страшна, бо калі забагата ўвагі, гэта таксама такі сігнал, давайте все спакойна неяк рабіць. Ну, што ж, я спадзяюся, што гэта ўжо працуе як масты, да, што далей палітыкі ўжо будуць на нашым фундаменце гэтых культурных мосцікаў будаваць і палітычныя стасункі таксама. Слухай, ну, не ведаю, ты як чалавек ангажаваны ва ўкраінскую культуру і палітыку, і сяброў там шмат маеш, можа быць, скажаш, бо тут кажуць: о, вывались там адразу, давай, Ціхановская, прыязджай да нас, мы тут цябе сустрэнем, там тое сёе, і нічога няма. То бок, што гэта? Тут уже з нашага боку пашлі тут выскакваць вот это інфлюэнсеры і сапраўдныя лідары, якія кажуць: ой, славіла каля туалета там таго Зяленскага, выпрасіла там запрашэнне, якое можа ніхто не здзейсніць. Як яно працуе? Вот як ты бачыш, будзе, не будзе? Можаш, вот і украінская дыаспара, беларуская дыаспара ва Ўкраіне ўжо там задае пытанні беларускаму боку, вот чамусьці там беларускім СМІ, там офісу, там, так мы не поняли, где візіт. Ну, я думаю, што Зеленскі, як любы прэзідэнт еўрапейскай краіны, яго не так проста спаймаць каля прыбіральні, як ты сказаў, і людзі спрашчаюць все вельмі моцна. Я бачу, што людзі, і гэта не штамп прапаганды, людзі вельмі стомленыя, нам всім непроста, беларусам па-свойму, украінцам па-свойму. І зараз, мне здаецца, час такога расчаравання ва ўсім. І я бачу гэта агулам па крытыцы ўсяго беларускага дэмакратычнага руху, не толькі Ціхановскай. Всі зараз вельмі крытычныя, бо ўсе думалі, што заўтра неяк будзе прасцей. Але мне здаецца, ну, тут-то в эміграцыі гэтыя стасункі паміж беларусамі і украінцамі, яны натуральным чынам даволі нармальныя, таму што людзі сутыкаюцца в эміграцыі з аднымі тымі ж праблемамі, асабліва больш уразлівыя групы, жанчыны з дзецьмі, і, не ведаю, жанчыны, якія больш сутыкаюцца з хатнім гвалтам. Это самая моцная, на жаль, такая супольнасць, дзе людзі разумеюцца, і там няма праблемы беларуска-украінскай, бо людзі пражываюць тут жыццё са сваімі выклікамі.
Пра візіт, ну я спадзяюся, ён адбудзецца, і тут сапраўды пытанне да адміністрацыі ўжо тады прымаючага боку. Вось. Ну зноў, ну трэба разумець, што і, Зеленскі вельмі заняты чалавек, у яго ідзе вайна, і што гэта все не так робіцца. Я рады, што і пэўны, што раз гэтае запрашэнне прагучала, то яно адбудзецца. Але ты сказаў, што калі вот некае вяртанне нармальных адносінаў, для гэтага спатрэбіцца, і бач, я ж так уражаны, што аж запінаюся, ты сказаў, пакалення, можа быць, не хопіць для гэтага. Ну, неяк вот ўсё ж таки дзіўна. Мне падавалася, што мы зможам знайсці хутчэй адносіны, і тут можа быць акурат такі літаратары, культурныя дзеячы, музыкі, там мастакі, найперш там эксперты здолеюць хутчэй нейкім чынам паспрыяць гэтаму аднаўленню і паляпшэнню кантактаў. От глядзі, Вожык Патрыёт піша: не так давно Алесь прыходзіў на Украінформ і распавядаў украінцам у тым ліку пра беларускую культуру. Ці адгукаецца гэта украінцам, пытаецца Вожык. Вожык, адкуль у цябе хапае часу праглядаць усё, не толькі нашы эфіры, але яшчэ і Украінформ глядзець. Так вось, і, дарэчы, Вожык у папярэднім эфіры з Магдам таксама задаваў пытанне пра тое, што вось Беларуская рада культуры там робіць дастаткова шмат праектаў на Украіну, у тым ліку там скіраваную, там сумесную з украінцамі, і пытаўся, наколькі гэта спрацуе на аднаўленне там ці на паляпшэнне адносінаў. Так вот, адгукаецца, спрацуе? Ну, гэта быў Юкрэйнер, не Укрінформ, Юкрэйнер. Ну, можна пачытаць каментары. Мне было таксама ўнутранае чаканне, як там будзе. Яны ў большай сваёй масе даволі сапраўды прыязныя. Ну, можете перачытаць. Я не перабольшую, не тое, што я там слепы чалавек. Чытаць умею. І даволі прыязныя для кагосьці, да, гэта дзіўна. Ну, зноў, мы адзін пра аднаго ўсё адно ведаем даволі мала. І праблема была вяша, што, знаеш, украінцы дамысліваюць пра беларусаў тое, што ім невядома, у свой украінскі метад, як гэта было б у іх. І мы тое самае робім там да украінцаў. Гэта ўсё трошкі не так. І все гэтыя расказы, гэтыя кнігі, яны акурат такі гайд трошкі тлумачаць на даволі зразумелых мовах. Аднаму мы ўсё ж такі можам паразумецца. Гэта і некаторыя адрозненні. Таму, слухай, хай я памылюся наконт аднаго пакалення. Я просто спрабую быць, ну, ведаеш, не ставіць такіх мэтаў, зноў сябе не падманваць, што заўтра ўсё стане добра. Вось, бо украінцаў ідзе вайна, тут в эміграцыі все думалі, што ненадоўга, беларусы выязджалі ненадоўга, украінцы выязджалі ненадоўга, але мы бачым, як і стаўленне Еўропы і падтрымка Еўропы і беларусаў, і украінцаў. Ну, нельга сказаць, што яна знікае, але яна становіцца меншай. І бо гэта пабачыла і Украіна па стаўленні захада, і часткова Беларусь, у тым ліку, ну, чаму не? Была прынцыповая Літва, але офісу давялося пераехаць, так? І, можа быць, пару словаў проста в абарону офісу я хацеў бы сказаць, бо людзі так багата закідваюць офісу, што няма хуткага руху там з дакументамі, з пашпартамі. Нібыта яны жывуць нейкім іншых краіне ЕС і не бачаць, ну, як бюракратыя, в прынцыпе, працуе ў Польшчы вельмі доўга. Все, што звязана з эмігрантамі, ну, прабачце, вось мы глядзім, нібыта ёсць салідарнасць, да, з украінскімі бежанцамі. Будзе 5-й год, і яны все маглі бы, па ідэі, ўжо там быць, кваліфікавацца, каб атрымліваць сталы побыт, да, але ніводная з краінаў Еўропы неяк не спяшаецца, да, гэта заявіць. Таму мне трошку дзіўна, што, бо я маю, ведаеш, сяброў і узросту, як я, ці старэйшых, яны зараз вельмі крытычныя да офіса, да любых беларускіх сілаў, а мне дзіўна, чаму яны чакалі большага. Мне здаецца, гэта сёння, ну, проста немагчыма праз палітычныя рэаліі і ў Літве, і ў Польшчы, бо мясцовая, як бы, папулісцкая думка карміць народ все-таки антыэмігранцкімі настроямі, на жаль, трэба, і мы ўсе трошку ахвяры гэтага рэал-політик. І гэта пры тым, што калі браць канкрэтна вот Польшчу, тут ўсё ж такі нашмат лепшая сітуацыя ў стаўленні, ў афармленні дакументаў, у заканадаўстве нейкім, чым, скажем, у іншых еўрапейскіх краінах. Там, так, Нямецчыне, там той самай, там ці яшчэ дзе-небудзь. Абсалютна, ну, бо
гэта складаная бюрократычная рэч. Так я разумею, што хацелася праязны дакументы не на год і не на 2, там, а на 5. Але паглядзіце, як робяцца законы. Вось просто, да, увесь час трэба рабіць троху крок назад. На ўсе астатнія кейсы ў пэўнай краіне без беларускага кантэксту. Ніводны закон у Польшы так лёгка і назаўтра не прымаецца. У Літве не прымаецца. Гэта, на жаль, да, ёсць такая нагрузка вялікая. Таму я удзячны ўсім, хто займаецца, да, нашымі пытаннямі палітычнымі і працуе іх. Я думаю, што яны выхопліваюць трошку больш крытыкі, чым заслугоўваюць. Про крытыку, але ўсё ж таки про, можа быть, про канцэл такі, але мы возьмем уже, адыдзем ад структураў дэмсілаў. Мы з табой тут не палітычныя аналітыкі, давай да нашага, да чалавечага. Ўсё ж таки пасля 22-го года і падставы для гэтага былі шмат такого негатыву было з боку украінцаў да беларусаў. Там без розніцы, то есть, і мне тлумачылі там нават мае сябры украінцы. А што ты хацеў, калі адтуль ляцелі ракеты і загінулі там сваякі, там ці разбураныя былі дамы. І вось зараз все ж таки мяняецца гэта, адмяняецца гэты канцэл ці не? Канцэл-канцэла? Мне сапраўды здаецца, што гэтага стала менш. Нават я чакаў больш крытыкі, шчыра скажу, на юкрэйнеры. Мне было дужа цікава, як яно будзе. Я спадзяюся, да, што гэта... Зноў, трэба разумець, што будуць людзі, якія всё жыццё, яны застануцца, будуць пісаць каментары, не разбіраючыся, які ты беларус, ты Лукашук ці Лукашенко. Ім будзе, всё адно. У пэўным сэнсе, гэта такая цяжкое сутыкненне з рэальнасцю, якое, мне здаецца, нам, беларусам, варта, яно ўжо адбылося, да, это так як ёсць, бо мы ж звыклі, што беларусы коцікі, да, і ўсе нас любяць па змоўчанні, і гэта прыемна, але гэта ж трошку так, па-дзіцячаму. Да, бывае так, што нейкі чалавек незаслужана да цябе ставіцца горш, чым ты ёсць. Вось ты журналіст, всё жыццё паклаў для справядлівага асвятлення, а для кагосьці ты нічым не адрозніваешся там ад, не знаю, дэпутата мэрыі Жлобіна. Так, напрыклад, беларусы все дрэнныя. Што ж, значыць, ты адпрацоўваеш гэта як тое, што ёсць людзі, якіх ты не зможаш пераканаць, і гэта не мае такую трошку скуру нарасціць беларусам як палітычнай нацыі, як суб'ектнай. Таксама, напэўна, варта чакаць, што могуць быць людзі з неадэкватнымі высновамі. Бо людзі навокал нас 8 мільярдаў, гэта не наша мама, якая нас заўжды любіць. Ёсць неадэкватныя людзі, окей. Давай возьмем троху шырэй. Калі мы ўжо загаварылі пра цяжкасці эміграцыі, захаванне сваіх нейкіх адметнасцяў, і гэта зараз тычыцца і украінцаў, і беларусаў у тым ліку. Але мы кажам, што трэба сваё, трэба адмежавацца ад расійскай гэтай і культуры, і інфапрасторы, і ўсяго астатняе, каб развіваць і дазваляць сваё. З іншага боку мы кажам, зараз такі падзел незразумелы, што ёсць умоўна хорошыя рускія, якія вымушаныя былі з-за нязгоды з рэжымам Пуціна таксама з'ехаць з краіны. Гэта такія ж самыя літаратары, такія ж самыя музыкі, такія ж самыя журналісты. Дапрыклад, ўсё адно, гэта не наша, трэба трымаць дыстанцыю. І што это сабе Вольскі дазваляе пайсці і пагадзіцца, там рускія арганізоўваюць нейкі свой хороший фестываль рускіх хорошай рок-музыкі, там умоўна кажучы, і Вольскі, дарэчы, накінуліся на аднаго Вольска, а там жа яшчэ будзе і Джей Морс. Як ён мог пайсці? Ікона ўсё ж таки Вольскі тут. Як ты ставішся да гэтага? Так, час ідзе, і ведаеш, недавно на сваім канцэрце Хлывнюк з бумбокса там праспяваў куплет Noise MC. Украінцаў была про «Дзе вы былі 8 лет». Далей не буду цытаваць. Была рэакцыя, канешне, ва украінцаў, неадназначная. Я ведаю, што як правільна. У мяне ў літаратуры я займаю пазіцыю падобную да украінцаў. У мяне ёсць знаёмыя расіяне, безумоўна, ёсць з імі чалавечыя там нармальныя стасункі. У культуры я асабіста стараюся не фармаваць вось гэтае
супольнае поле выказвання. Я іх не кэнселю, бо закэнселіць немагчыма. Ну, ні Пушкіна, які сёння быў памянуты, ні Шышкіна. Калісьці ў пачатку вайны хто? Андруховіч сустракаўся з Шышкіным, да? З расіянінам, вельмі добра яму за гэта паднавалілі, хаця ён акурат шоў вось, ну, з падобнымі міратворчымі як бы дзеяннямі, што дыялог мае быць. Пасля гэтага, мне здаецца, не сустракаўся. Я бы прапанаваў, шчыра скажу, паглядзець на гэта нават просто вось практычна. Мне здаецца, што не факт, што гэта нешта сапраўды дае. У нас была палеміка ў тым годзе, калі была у Празе там руская літаратурная канферэнцыя, фестываль. Ладно, давай прыбярэм нават пытанне маральнай адказнасці, выбару пофіг. Некаторыя выдаўцы казалі, слухай, ну, нам проста цікавыя расійскія сеткі дыстрыбуцыі, яны шырокія, там багата славянскія кнігарні, і вот праз год я размаўляў з некаторымі, ну, окей, як, давайте падлічым па восені, што як. Ну, ён кажуць, не, гэта асабліва не працуе, таму што там проста, ну, гэтая аўдыторыя не дужа мы там цікавыя, гэта не пашырае, а трэба, што трэба рабіць, ну, нейкі селф-прадакшн, развіваць, пракачваць свае каналы камунікацыі. Гэта акурат тое, што за гэтыя гады паўнамаштабкі ва ўкраіне і ў літаратуру, ну, мне пра літаратуру бліжэй казаць, кожнае выдавецтва там вядзе свае падкасты, неяк само сябе рэкламуе, ну, сваю аўдыторыю дае. Ніхто не мысліць, што ты прыйдзеш у нейкія чужыя дыстрасеткі і там табе будзе шчасце. Вось мы паглядзелі на гэтым прыкладзе, што, ну, нават практычна, не бяру маральны бок. Наконт фестываля з расіянамі, ну, я не ведаю, я спадзяюся, што я сумнююся, што там будзе новая, як і з выпадку з гэтымі кніжкамі і дыстрасеткамі, што прыбудзе там Лявону Артуравічу, якога я вельмі люблю і паважаю, новая аўдыторыя. Бо зараз не 2001 год, да, калі Акіян Эльзы мог ехаць на нашествие і наше радіо, і неяк кан'юнктура дуже моцна змянілася, мне все ж таки здаецца, а вось тое, што ў фейсбуках напісала аўдыторыя свая, ну, якой там па 40-30 гадоў лаяльнага слухання артыста, і што нехта з яе можа і адваліцца, вось тут я за яго перажываю. Карацей, пабачым па аўдыторыі, па далейшых канцэртах, ну, гэта троху рызыкоўна. Ну, глядзі, Вожык піша, я не звярнуў на это увагу, праўда гэта ці неправда, але праблема не проста ў рускіх, гэта будзе дзень Расіі. Да ты што? Хто з расейцаў віншуе беларусаў з днём волі, ці паспрабаваў выступіць і выказаць сваю пазіцыю. Ну, я, правда, вот не звярну увагу, там дзень Расіі, гэта будзе не дзень Расіі. Я не ведаю, калі дзень Расіі, шчыра, да, скажу. Ну да, я таксама не ведаю на памяць, это трэба зараз глядзець каляндар, там гугліць, там супадае, не супадае. Вот. Але, ну, сапраўды, ну, слухай, з іншага боку, ну, дзень волі. Мы лічым, што это наша свята, ну, і как бы я б здзівіўся, калі б, умоўна кажучы, нават там нейкага там хорошага рускага артиста, але вот узялі і арганізатары Дня волі запрасілі на дзень волі. Каб што? Спытаўся б я. Ну, дарэчы, ніколі ж гэтага і не здаралася. Нават, ну, калі можна было ўсё, да, калі стагоддзе было, ну, і дазволена было і 100, і потым 101. Ну, і неяк не было жадаючых. Ну, паглядзі на Украіну, там толькі Нойз, як пачаў з 14-го года, яго была, ён ездзіў на захід, і всю дарогу ён, в прынцыпе, трымаў. Але, ну, это адзін Нойз. Як бы, я больш не магу выпадкаў такого дакладнай пра украінскай пазіцыі, пачынаючы з 14-го года, хто б на ёй стаяў. Можа быць, таму Хлыўнюк сабе і дазваляе праспяваць менавіта Нойза, а не кагосьці яшчэ. Вот Максим піша, трэба развіваць сваё, тады рускае само адваліцца. Ну, з аднаго боку, да, з другога боку, вось ты добра прыгадаў святкаванне 100годдзя БНР. Ну, поўная плошча перад тэатрам оперным людзей, і ўсім как бы дастаткова было нашага свайго. А я ўжо нават не буду прыгадваць фэсты, якія ладзіліся там напрыканцы 80-х, там на першая палова 90-х гадоў, дзе збіралі вялізныя пляцоўкі, выключна беларускія выступоўцы. І как бы самадастаткова ўсё было. То бок дастаткова вярнуць это неяк усё просто. Ну так, абсолютно. Я же кажу, што я як бы не ратую за кэнсел, але моя пазіцыя ровно такая. Давайте рабіць сваё,
той самы як бы слоган, ён дагэтуль актуальны, і яно будзе нарастаць. Ну і на завяршэнне мы вернемся яшчэ раз да кнігі, да выдатнага ввогуле артбука Алеся Плоткі, як беларускага варыянта, так і украінскага варыянта яго. Ты вот сказаў, вот выдатная такая кніга для того, каб, скажем, дарыць у якасці падарунка. Я зараз прыгадываю таксама, раз мы ўжо тут пайшлі па дыскусіях, днямі тут была дыскусія такая, што ездзяць пэўныя палітыкі на міжнародныя сустрэчы і заходнім сваім партнёрам дораць кніжку Насты Рагатка, дзе вот там вот вокладка такая прыцягальная увагу, скажем так. Усё ж таки твой погляд, вот ты не аўтар гэтай кнігі, а вот просто твой погляд, што лепш рэпрэзентуе Беларусь, там умоўна кніжка Алеся Плоткі, артбук Алеся Плоткі, кніжка з прыгожай і вокладкай і, спадзяюся, і зместам, тому што не чытаў Насты Рагаткі, ці, да прыкладу, кніжка нацыянальная ідэя. Ну толькі Лукашука кніжка, вядома. Не, ну это зразумела, на другім месцы. Мы ж не прэтэндуем. Слухай, ну кожны грае сваю ролю, і у мяне няма нікага негатыва абсалютна, нават і болей да Насты і да такіх дужа крытычных заяў, да я слухаю. Калі дорацца беларускай кніжкі, гэта добра, так, гэта сапраўды добра. Яна казала, што там плануецца, прынамсі лунала такое, што будзе і беларуская версія. Гэту кніжку я ўсю не чытаў. Яна у цэлым у жанры аўтаркі Насты Рагатка, да, я думаю, на знойдзе і знаходзіць свайго чытача, такі журнал «Максім», і дыпламаты ж таксама жывыя людзі. Ну, я разумею, там вы журналісты, вам трэба стварыць дыхатамію, давайте параўнаем, хто лепшы, якія палітыкі маюць, да, на якія кніжкі насіць. Кожная кніжка мае сваю функцыю. Гэта больш сур'ёзная, ёсць сур'ёзная такая камемаратыўная задача для сябе. Зноў, гэты вось досвед, тое, пра што там Наста піша, жыццёвых рэальных праблемаў, ён жа таксама мала прагавораны. Так, гэта невысокая можа быць літаратура, але яна на гэта і не прэтэндуе, нідзе не кажа, я напісала вялікі філасофскі фаліянт, вось я вынайшла беларускую ідэю. Ну, праблема ж там, дзе, ведаеш, чалавек рэпрэзентуе сабе не ў той метад, кім ён ёсць. Наконт вокладкі, ну, хто я такі, каб крытыкаваць карыстанне мастака целам у камунікацыі сваёй кніжкі, былі фотасесіі розных у нас артыстаў, я таксама так рабіў, Вольскі здымаўся, літаратары беларускія. Ніякія праблемы ў гэтым не бачу, кожная кніга знойдзе сваё. Добра, што гэта кніга беларуская, аўтара, аўтаркі. Людзі пачытаюць, разбяруцца, і хай будзе і пра сур'ёзнае, і пра менш сур'ёзнае, і пра іранічнае, бо іранізаваць цяжка, смяяцца цяжка, чаму там памянем гэтае прозвішча, чаму калісьці я взяўся перакласці Чарнуху, бо мала хто знайшоў мову, змог пажартаваць. Ну, я не магу, напрыклад, не умею, карацей, ці мои жарты такія. І гэта добра, і гэта ўсё адно пласт нашай культуры. Я спадзяюся, што да, што кнігі ўсё-такі рускамоўных беларускіх аўтараў, яны даперакладуцца на беларускую мову і будуць галоўнай падарункавая кніжка беларуская нацыянальная ідэя з Дмітра Лукашука, ну, не блага глядзецца. Побач з ёй, таму што сапраўды падараваць выдатны артбук Алеся Плоткі, гэта прыгожа. Дзе набыць можна, Алесь? Можна замовіць ва ўкраінскай кнігарні, трошку можна замовіць у мяне, просто надрукавана ва ўкраіне увесь тыраж. Як бы там будуць прэзентацыі, бліжэйшая будзе, праўда, ў Швецыі 27 красавіка, калі нас глядзіць нехта за Стокгольма, то запрашаю у вашу, прабачце, не высадаю гэтую кнігарню, але все стокгольмскія дакладна ведаюць, якая кнігарня 27-га. Будзе ў Лодзі, напэўна, нешта ў маі, ну, спадзяюся, можна і ў Варшаве нешта атрымаецца, то лавіце на прэзентацыях, ці можа замовіць в інтэрнэце на сайце кнігарня Е, самая вялікая украінская онлайн-кнігарня. Ці ў мяне, напішыце, вышлем. Карацей кажучы, карыстайцеся момантам, пішыце альбо Алесю Плотку, альбо, калі асабліва гэта ва ўкраіне, то на кнігарню самую вялікую інтэрнэт. Дастаўка там па ўсім свеце, так што да. Так што можна па ўсім свеце атрымаць гэтую выдатную кнігу. Дзякуй вялікі. Алесь Плотка, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, падпісывайцеся, чытайце і слухайце сваё. Да сустрэчы, жыве Беларусь.